Вітаю вас, паважаныя слухачы, гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё Марыя Вайтовіч. Сёння у нас у гасцях палітычны аналітык Александр Класкоўскі. Радая вас бачыць, спадар Александр. Добрый день. Палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк». Точно. Паговорым пра актуальныя падзеі ў Беларусі і свеце. Нядаўнюю сустрэчу Вадзіма Пракоп'ева з Сергеем Ціханаўскім у Злучаных Штатах, рэакцыю беларускай грамадскасці на яго пасля вызвалення, вынікі візіту Лукашэнкі ў Кітай, а таксама пра перспектывы развіцця краіны і міжнародныя выклікі. Пачынаем. Вы можете, конечно, быць актыўнымі. Пакідай свае пытанні, каментары пад гэтым стрымам, калі для вас гэта бяспечна, а таксама падпісвайцеся на YouTube-канал Еўрарадыё, на YouTube-канал Навокал, дзе мы пакідаем свае кароткія дакументальныя стужкі, а таксама падпісвайцеся на Telegram-канал спадара Александра Класкоўскага, ён так і называецца Класкоўскі. Там будзе шмат цікавай аналітыкі. Ну, а мы пачнем, напэўна, з тэмы Сергея Ціханаўскага, яго успрымання ў беларускай грамадскасці пасля таго, як ён выйшаў на волю. Літаральна днямі адбылася сустрэча Вадзіма Пракоп'ева, гэта такі грамадскі актывіст, грамадскі дзеяч наш, вядомы беларускі, з Сергеем Ціханаўскім у Злучаных Штатах. Если бы меня попросили описать своего собеседника одним словом, я бы ответил по-молодежному – трушный. Происходит от английского слова true, истина, правда, настоящий. Означает неподдельного человека, не изменяющего своим принципам и убеждениям. Я продолжаю настаивать, что Сергей – экстраординарный человек, и он еще не написал главную страницу своей жизни. Ну, далее там... Спадар Пракоп'еў, ён кажа, што усе рэакцыі на Сергея Ціханаўскага, там крытыка ягоная, гэта ўсё праз нейкую неўпэўненасць саміх беларусаў, якія на яго, там, не ведаю, кацяць бочкі, скажем так. Як бы вы ахарактарызавалі ўвогуле фігуру Сергея Ціханаўскага пасля вызвалення менавіта ў грамадскай і палітычнай прасторы, так? Наколькі гэта важны чалавек сёння і рэакцыю на яго ў грамадскасці? Для пачатку зазначу, што спадар Пракоп'еў ламаецца ў адчыненыя дзверы. Ніхто ж не спрачаецца. Сапраўды, гэта было бачна яшчэ ў 2020 годзе, што Сергей Ціханаўскі – гэта фігура харызматычная, фігура неардынарная. І тады менавіта гэта ягоная яркасць і збянтэжыла Лукашэнку. Фактычна, мы ж ведаем, ён сам прызнаваўся, што даў адмашку тады на ягоны арышт яшчэ ў траўні, толькі на пачатку той электаральнай кампаніі. Іншая рэч, што Ціханаўскі быў неафітам у палітыцы, і ён фактычна ім і застаецца. Тады ў 2020 годзе ён з блогерства, як вядома, пайшоў у вялікую палітыку. Гэта было, відаць, у пэўнай ступені такое спантаннае рашэнне. Потым 5 гадоў, ён жа расказваў падрабязна, збольшага ў адзіночнай камеры, у інфармацыйнай ізаляцыі, у гэтым рэжыме інкамунікада. І ён прапусціў, скажам так, гэтыя 5 гадоў эвалюцыю і настрояў, і поглядаў той прагрэсіўнай часткі беларускага грамадства, якая выходзіла тады на маніфестацыі ў 2020 годзе. І таму згадвае спадар Пракоп'еў пра нейкія крытычныя заўвагі на адрас першых гучных заяў Ціханаўскага. Кладучы руку на сэрца, яны сапраўды былі не вельмі ўдалымі. Тое, што ён пачаў папракаць за маскі на тварах, не ведаючы, што даводзіцца шыфравацца, таму што пераслед палітычны ідзе за мяжой. Крыўды гэтыя на тое, што не сабралі яму 200 000 еўра на нейкі загадкавы магутны удар па рэжыме, па лукашызме, як ён тады сказаў. Усё гэта былі не вельмі прадуманыя заявы, а крытыка, прабачце, канешне, тут трэба разумець, што чалавек 5 гадоў быў у такіх пякельных умовах, але ж ён прэтэндуе на статус палітыка, і тады тут мерка павінна быць па гамбургскім рахунку, так бы мовіць, бо калі ты прэтэндуеш на тое, каб весці за сабой людзей у бой, скажем так, у бой з рэжымам, і гэта рызыкоўна
роўны бой, то ты павінен не даваць слабіны, нейкіх не рабіць хібаў, іначай ты павядзеш людзей не туды. І ў гэтым плане я думаю, что Тихановский, как человек с живым гнутким розумом, он хутка зразумеў, где он не тыя ноты ўзяў, и заўважна, что он, по-перше, в нейкіх публічных своих выступах потым скорректовал свою позицию, и увогуле цяпер мы уже не бачым. Гэты мітынгавы перыяд, напэўна, прайшоў яго, мы бачым, что он цяпер працуе найперш у рэчышчы вызвалення палітзняволеных, што надзвычай лагічна, і менавіта гэта адна з мэтаў, дзеля якіх ён паехаў у Штаты. Ён раней казаў, што, магчыма, сустрэнецца там з Трампам, калі не памыляюся, ну і ўвогуле ён вельмі высока ацаніў Трампа, які, безумоўна, людзі Трампа, скажем так, сыгралі вырашальную ролю ў ягоным вызваленні. Хаця, я думаю, тут таксама вось у гэтым абагаўленні Трампа ёсць момант нейкай палітычнай наіўнасці, таму што мы бачым, што амерыканскі прэзідэнт чалавек непаслядоўны, у яго 7 пятніц на тыдні, і ён можа хутка астыць да тэмы вызвалення беларускіх палітзняволеных. Але тое, што трэба лавіць гэты момант, тут усё слушна. Так што будзем спадзявацца на плён гэтага візіту. Дзякуй. Як вы лічыце, ці атрымаецца у Сергея Ціхановскага вярнуцца ў палітыку менавіта як палітык? То бок я таксама памятаю, што ён прыйшоў з блогерства, ён застаецца, гэта бачна, і нават за гэтыя гады, пакуль ён сядзеў, на жаль, за кратамі, мы бачым, як вырасла ў палітычным сэнсе сама Святлана Ціхановская, і, напэўна, яна ўжо больш у палітыцы, так, дакладна, чым Сергей. Я думаю, што он трохі заблытаўся, можа, расцяраўся, так, вось, у гэтым сэнсе. Ці варта і ўвогуле, наколькі вы ацэньваеце шансы таго, што Сергей як знакавая персона, як чалавек, якога усе ведаюць, як чалавек, пра якога казалі бесперапынна 5 гадоў, вось можа паўплываць на нейкія працэсы ў Беларусі ці як мінімум у дыпламатыі з міжнароднымі там партнёрамі? Палітыка, калі так казаць вельмі проста, груба, гэта барацьба за ўладу. А сённяшнія беларускія апазіцыйныя палітыкі, яны выкінутыя за мяжу, і сам Ціхановскі фактычна быў дэпартаваны. І гэта асобная вялікая праблема. Вось цяпер і Святлана Ціхановская яе уздымае, таму што ёсць перспектыва вызвалення новых нейкіх партый палітвязняў. Нездарма ж Трамп двойчы нагадаў Лукашэнку гэту вось лічбу 1300. І таму, як падкрэслівае Ціхановская, павінен быць выбар у чалавека, ці заставацца ў краіне, ці выязджаць за мяжу. Ну, зрэшты, кладучы руку на сэрца, я не ўяўляю, каб Ціхановскі застаўся ў Беларусі. Па-першае, ягоная сям'я ў Літве, па-другое, там бы ён хутка зноў, я думаю, трапіў бы за краты. З ягоным характарам, з ягонай натурай ён бы ціха не сядзеў. А сёння толькі рыпніся, толькі выйдзе на вуліцу з нейкімі заклікамі, тут жа амонаўцы там ці губазікаўцы возьмуць у абарот. Таму ніякіх перспектыў у Беларусі няма, але калі ўзяць вось гэту палітыку замежных апозіцыйных штабоў і іх лідараў, то тут вельмі малы, вельмі вузкі інструментарый. Апеляваць да санкцыяў, але таксама іх не варта разглядаць як нейкі цудадзейны сродак. Мы бачым, што 5 гадоў санкцыяў у тых умовах, калі Расія падтрымлівае Лукашэнку, не надта пахіснулі рэжым, зусім нават не пахіснулі, эканамічны рост назіраўся даволі дынамічны да апошняга часу. Цяпер ужо ўзнікаюць там праблемы, але яны ўсё адно не такога кшталту, не такога маштабу, не такой вастрыні, каб думаць, што заўтра вось абваліцца ад гэтых санкцыяў рэжым. Ну і ўрэшце іх жа ўводзяць не самі апазіцыйныя сілы, а гэта вырашаюць палітыкі замежных краін, у якіх свае інтарэсы. І ў прыватнасці занадта
моцнымі рабіць гэтыя санкцыі, гэта азначае рызыкаваць, таму што яны б'юць бумерангам і па бізнесу і іх краін, па інтарэсах іх жа электарату, таму тут ёсць свая пэўная мяжа. Ну і потым, урэшце, калі ўжо гэтую тэму завяршаць, трэба адзначыць, што на гэтым фронце, на гэтай ніве шчыруе вельмі актыўна Павел Латушка, і я думаю, што замяніць яго тут цяжка. Ды і ўвогуле гэта вялікая, гэта ж не толькі і палымяныя прамовы, гэта вялікая праца, там цэлае гэта народнае антыкрызіснае ўпраўленне пад кіраўніцтвам Латушкі працуе, каб падрыхтаваць адпаведныя паперы, матывацыю, і ў Брусэлі гэта ўсё закідуць тамтэйшым чыноўнікам, каб яны ведалі, супраць каго ўжываць гэтыя санкцыі. Так што гэта вялікая такая тэхнічная, бюракратычная праца, да якой, мне здаецца, у Ціханаўскага вялікай цягі няма. Ну і ўсё, урэшце, раз'язджаць па заходніх сталіцах, ну дык Святлана ўжо тут даўно яго пераўзышла, і яна сапраўды ў гэтым плане вырасла, яна мае вялікі досвед, ведае, што, дзе і як гаварыць, прычым гаварыць дыпламатычна, а той жа Ціханаўскі, ён ужо падпаў пад крытыку ў прыватнасці і таму, што рабіў нейкія рэзкія заявы. Напрыклад, яму закідалі тое, што там пагражаць нейкімі сярэднявечнымі карамі Лукашэнку не варта ва ўмовах, калі ягоная жонка ўздымае сцяг нацыянальнага дыялогу. Нічога сабе дыялог на кол пасадзіць. Але з іншага боку, калі Ціханаўскі трошки зменіць сваю рыторыку, вось мы ж ведаем, што ў яго было даволі шмат прыхільнікаў у 2020 годзе, менавіта калі ён як блогер раз'язджаў па Беларусі, так, сустракаўся са звычайнымі людзьмі, гаварыў іх на іх мове, звычайнай мове, слухаў іх праблемы, яму давяралі. Тое самае там спрабаваў, ну не тое самае, але праз такую простую мову, праз тое, што Лукашенко маніпуляваў так людзьмі, якія там жылі ў вёсках, так калісьці нехта там быў прыхільнікам Лукашэнкі там шмат гадоў таму. Я думаю, што ўжо такіх людзей значна менш засталося. Ёсць людзі, якія там успрымаюць папулізм Трампа за чыстую манету. Вось. І, магчыма, Сяргей Ціханаўскі, як такая фігура, які чалавек, які адсядзеў ужо за кратамі, бачыў на сябе і адчуваў на сябе ўсе гэтыя катаванні, якія адбываюцца у беларускіх турмах, ён можа быць добрым партнёрам для Святланы Ціханаўскай, якая будзе размаўляць больш дыпламатычна, на больш высокім узроўні. Ціханаўскі можа як просты чалавек, як вось глядзіце на мяне, я жывы, я гэта адчуваў. Праўда? Цяпер мы можам толькі гіпатэтычна пра гэта разважаць. Я ўжо падкрэсліў, што палітыка – гэта барацьба за ўладу. У нармальных краінах гэта робіцца на выбарах. Выбары Лукашенко знішчыў. Што яшчэ застаецца? Народнае паўстанне. Ну вось у 2020 годзе была спроба такого мірнага паўстання, яна была здушана, і цяпер Лукашенко так закруціў гайкі, што пакуль на даляглядзе ніякага новага паўстання не прадбачыцца. Так што дзе прымяніць свае вось гэтыя якасці на сёння, шчыра кажучы, незразумела. Запісваць нейкія відосы з палымянымі заклікамі, ну дык яны надта нікога ўжо не кранаюць. 5 гадоў прайшло, і калі няма рэальнай перспектывы перамен у краіне, то ўжо гэтыя заклікі надта ніхто слухаць не будзе, і запальваць яны гэту масу не будуць. Яшчэ раз вось хачу падкрэсліць, што тады ў 2020 годзе пераважна выйшлі на палітычную арэну такія неафіты, людзі, якіх да пары да часу задавальняла вось гэта чарка, скварка, іншамарка, трыяда. Патрыманая іншамарка стала трэцяй часткай, і многія былі шчаслівыя да пары да часу. Але потым грамадства пасталела, грамадства захацела ўсё ж такі людзьмі звацца, кажучы купалаўскім выразам, і у прыватнасці, каб былі сумленныя выбары, каб лічыліся іх галасы. Вось тады Ціханаўскі трапіў якраз у гэты струмень, трапіў на грэбень гэтай хвалі. Калі будзе новая хваля ў Беларусі такая, невядома. Я дапускаю, што увогуле нейкія змены могуць пайсці не рэвалюцыйным шляхам, а эвалюцыйным. Калі, напрыклад, сыходзіць Лукашенко, ну, наврад ці ён сам сыдзе, але ж ёсць нейкія біялагічныя законы, рана ці позна гэта
адбудзецца, і ўжо новая номенклатура, новы нейкі ягоны пераемнік з номенклатуры, найхутчэй, што будзе так, таму што Лукашенко ж нездарма прыдумаў і гэты ўсебеларускі народны сход, гэты міжсабойчык, каб і транзіт улады ў прыватнасці можна было ў вузкім коле спакойненька перадаць, нават без фармальнага удзелу народу. І, дарэчы, вось, будучы ў Кітаі, невыпадкова Лукашенко так хваліў кітайскі досвед. Там жа таксама старшыню КНР выбіраюць вузкім колам аднадумцаў на гэтым усекітайскім сходзе народных прадстаўнікоў. Дык вось, завяршаючы гэту думку, невядома яшчэ, якім шляхам пойдуць перамены ў Беларусі. Магчыма, такога прыгожага моманту, паўтору, умоўна кажучы, дубль 2, 20-й год, вось гэта можа і не быць. Гэта па-першае. Па-другое, магчыма, да таго часу ўжо вырастуць нейкія новыя лідары. Калі настане той гістарычны момант, то галоўныя падзеі будуць адбывацца ўнутры Беларусі і не будуць чакаць варага, ды і як праз мяжу патрапіць Ціханаўскі ў краіну, не будзе ж ён прарывацца сапраўды з калонай джипаў, як гэта некаторыя там малявалі з боку рэжыму. Так што новы час, магчыма, вынесе на гэты грэбень хвалі новых герояў. Тут усё непрадказальна, і мы можам толькі нейкія рабіць такія агульныя прагнозы. Ну і многае залежыць ад самога Ціханаўска, ці ўпішацца ён вось у новыя гэтыя палітычныя рэаліі, вельмі суровыя і неспрыяльныя, скажам, наўпрост да палітычных апанентаў рэжыму. У мяне такое кароткае яшчэ пытанне, каб завяршыць гэтую тэму, чалавечае такое пытанне, скажам. Так, шмат хто з беларусаў, нават з беларускіх актывістаў кажа, што ну колькі можна ўжо Святлана Ціханаўская, яна там, ну і гэтак далей, колькі трэба мяняць нешта, ну зноў жа, што мы правядзем выбары, беларускія выбары за мяжой, ну гэта смешна. А беларусы, якія знаходзяцца ў Беларусі, прагаласаваць там не змогуць. Гэта зразумела, і ўвогуле для чаго ўсё гэта робіцца. Але ладно, окей, нешта вось, напрыклад, такое робіцца а-ля выбараў. Вы уяўляеце, што Сяргей Ціханаўскі у нашыя часы, як вось трошкі адшуняе, будзе змагацца за ўлады са Светай Ціханаўскай? Ну, я думаю, што, вось, глядзіце, летась жа былі гэтыя выбары ў каардынацыйную раду, і там колькі, каля 7 000, здаецца, чалавек толькі ўдзельнічалі, пераважна палітычная эміграцыя, бо знутры краіны ўдзельнічаць у гэтым галасаванні было небяспечна, і, напэўна, там лічаныя людзі рызыкнулі. Тым болей пасля ўсіх гэтых скандалаў, пасля зліваў, пасля вось гэтых прыкрых момантаў, калі праз нейкія дзіркі ў сістэмах бяспекі з пэўных платформаў зліваліся асабістыя звесткі. Вось цяпер раскручваецца гэта справа беларускага гаюна, і ўжо кажуць праваабаронцы, што да 1000 чалавек можа быць арыштавана. Канешне, ў такіх умовах беларусы не рызыкуюць на нейкіх віртуальных платформах удзельнічаць у выбарах. Так што гэта, ў прынцыпе, такая слабая ідэя. Нейкія кангрэсы за мяжой праводзіць. Ну, спрабавалі там Валер Цапкала, яшчэ некаторыя апаненты Ціханаўскай і ейнай каманды. Але гэта былі слабыя мерапрыемствы, там не было ніякай энергетыкі, і ўрэшце яны скончыліся нічым. У прынцыпе, ніхто ж не замінае. Стварайце альтэрнатыўны цэнтр, перацягвайце на сябе сімпатыі беларусаў, якія хочуць перамен. Ціханаўская ж вам рот не затыкае і рукі не звязвае. Гэта першае. Па-другое, так, я хочу сказаць, што, канешне, за 5 гадоў назапасілася дастаткова шмат прэтэнзій. Там найперш закідаюць нейкую манапалізацыю, тое, што вось яе офіс таксама ў нейкую бюракратычную структуру ператварыўся. Ну і кладучы руку на сэрца, элементы такога бранзавення ёсць. Напрыклад, апошняя па ліку канферэнцыя «Новая Беларусь» 2025 у Варшаве. Ну, было бачна, што сцэнар вельмі прадуманы, каб не было нечаканасцяў, там дыскусіі былі ў пэўнай ступені імітацыйныя. Так што глеба для такіх вось закідаў ёсць. Але разам з тым варта разумець і іншае. Стварыць сёння нейкі механізм, які б абраў новага лідара
сярод праціўнікаў Лукашэнкі з такой жа легітымнасцю, гэта немагчыма, таму што ў 2020 годзе сапраўды мільёны людзей галасавалі за Ціхановскую. Калі там 3000 за некае іншае прагаласуюць, ну як гэта можна параўноўваць? Таму гэтыя ідэі вось любым чынам скінуць з п'едэстала Ціхановскую, яны дэструктыўныя, бо нічога лепшага, шыла на мыла мяняць гэта вельмі кепскі шлях. Дзякуй вялікі. Усе гэтыя пытанні, якія мы ўздымаем сёння, паказваюць, наколькі шматгранная сітуацыя ўнутры беларускай супольнасці сёння. Цяпер перайдзем да міжнароднага кантэксту і нядаўніх візітаў, якія могуць паўплываць на будучыню Беларусі. Лукашенко у Кітаі. Я папрашу нашага гукарэжысёра паказаць вось гэтую карцінку, відэа, дзе Лукашенко ідзе па чырвонай дарожцы, так, недзе побач кульгае Коля. Вось, Коля не кульгае. А вось Лукашенко кульгае. Усе кажуць, што нам ужо прыйшоў каментар тут у стужку, так, што вось спадар Александр там казаў пра біялагічныя працэсы, што не ўсе не вечныя. Магчыма, гэта візіт у Кітаю Лукашэнкі апошні? Што скажаце пра тое, як ён выглядае, як ён вядзе? Недавно ж казаў, што там спраўку рабіў нейкую, там хадзіў, там за адзін дзень прайшоў усіх дактароў. Ну, калі коротка, то, канешне, гады сваё бяруць. І па гэтым відэа я яго глядзеў, там, як ён па гэтай дывановай дарожцы ідзе, і Коля там размахвае рукамі нейкія знакі камусьці робіць. Ну што ж, і, дарэчы, яшчэ адзін момант у звязку з гэтым візітам. Напярэдадні ж Лукашенко там жа ў Пекіне сустракаўся з Пуціным, і нават Белта, афіцыйнае агенцтва, выдала міжволі вось гэтай, ведаеце, занепакоенасць, трывогу Лукашенка фактычна з-за стану свайго здароўя. Ён гэта ў сваёй форме такой хітрай пачаў казаць: Уладзімір Уладзімірович, там жа горача будзе, нават вам будзе цяжка вытрымаць, хоць 35 ці 40 градусаў. Хоць натуральна ён найперш думаў пра самога сябе, потым супакоіў, што там жа нейкія кандыцыянеры, маўляў, будуць на трыбуне, так што неяк выстаім. Але ўжо само тое, што вось такая трывога міжволі прагаворваецца ўслых, нават публічна, гэта паказвае, што насамрэч ён вельмі занепакоены. І вось вы згадалі той эпізод, калі ён з такой, ведаеце, паказной абыякавасцю сказаў, што нібыта першы раз за 30 гадоў ён прайшоў медычнае абследаванне. Там у гэтым ягоным выступе шмат цікавых момантаў. Ну, па-першае, гэта ж няправда. Натуральна, што найлепшыя дактары за ім глядзяць. Ён жа сам, дарэчы, вось калі ўжо казаць пра гэтае кульганне, можа, з год таму казаў, на пачатку ён там усяляк хітраваў, калі кульгаў, і тлумачыў тым, што там нейкая 80-кілаграмовая калодка упала на нагу, калі ён там дровы сек, гэта ж адзін з ягоных улюбёных заняткаў. Але потым у яго вырвалася, што вось ніяк мне сустаў каленны дактары не могуць адрамантаваць. Гэта ўжо такая дэталь, якая паказвае, што там дактары дзень і ноч вакол яго віюцца. А вось гэта заява, што я ўпершыню прайшоў медычнае абследаванне, магу вынікі каму заўгодна паказаць. Ну, ведаеце, вынікі напісаць, якія трэба, дык толькі загадай дактары зробяць. Так што такім дакументам, нават калі б яны распаўсюджваліся публічна, веры б не было. Адрозна ад таго, як у Амерыцы гэта адбываецца, там сапраўды кожны год у ваенна-марскім шпіталі прэзідэнты праходзяць абследаванне, і там пра ўсе моманты потым публіцы паведамляюць. Нават от калі Барак Абама курыў, дык дактары яму за гэта панаракалі публічна. І там і каланаскапію, і ўсё робяць ім. А ў выпадку Лукашэнкі, вось яшчэ цікава, я ўсё кручуся вакол гэтай ягонай заявы пра здароўе, цікава тое, што ён сказаў, прагаварыўся, зноў жа, ён часта прагаворваецца, трэба уважліва слухаць, хоць гэта справа і неўдзячная часамі, гэта плынь свядомасці, але там праскокваюць цікавыя рэчы. Ён сказаў, што нават спецслужбы некаторых сяброўскіх краін зацікавіліся маім здароўем. Ну і тут
з 3 разоў угадайце, якая сяброўская краіна найперш маецца на ўвазе. Натуральна, мы разумеем, што расійскія спецслужбы таксама сочаць і разумеем, чаму Крамлю гэта так цікава. Таму што Беларусь гэта стратэгічны плацдарм, гэта надзвычай важная тэрыторыя і неяк выпусціць яе ў момант пераходу ўлады да іншай асобы, канешне ж, Масква не хоча. Дзякуй вялікі. Давайте ўсё ж такі паглядзім, як Лукашенко ідзе па гэтай чырвонай дарожцы. И сейчас по ковровой дорожке проходит президент Беларуси Александр Лукашенко. Страны установили эти отношения в 1992 году. В 2022 страны объявили об установлении всепогодного и всестороннего стратегического партнерства. Это является вторым торговым партнером Беларуси и крупнейшим азиатским торговым партнером. Вось такая картинка у нас. Лукашенко у Китая. Спадар Александр, якія цікавыя моманты заўважылі вы падчас увогуле гэтых сустрэч, якія адбываліся там на працягу апошніх дзён, якія цікавыя былі размовы і на што варта звярнуць увагу? Ну, я б звярнуў увагу на тое, што Лукашенко стаў ужо абсалютна непрыкрыта прасоўваць інтарэсы прыдворных бізнесоўцаў. Там жа ў яго не толькі палітычныя былі сустрэчы, але і на эканамічныя тэмы з нейкімі там кітайскімі дзялкамі, прычым некаторых з іх нават не паказвалі публічна, што ўжо само наводзіць на пэўныя думкі. Але я што хацеў падкрэсліць, вось за спіной Лукашэнкі на гэтых сустрэчах сядзелі Дмітрый Баскаў і Сергей Цяцерын. Гэта ягоныя спартовыя партнёры. Ну і натуральна, хто з Лукашэнкам у хакей там гуляе, той ці ў тэніс, як Цяцерын, той мае і прэферэнцыі ў бізнесе. Дык вось Лукашенко вёў гаворку пра тое, што, маўляў, мы можам арганізаваць там вырошчванне у Беларусі нейкай гародніны і па вашых тэхналогіях там у цяпліцах для гэтага і другую АЭС можам нават пабудаваць. Кветкі таксама можна вырошчваць. І проста паказваў, вось я вам, маўляў, і партнёраў уже гатовых прывёз, паказваючы вось якраз на Цяцерына і Баскава. Гэта адзін момант. Потым у гэтай вось ягонай прамове мы бачым зноў вось гэты ідэфікс, што трэба пабудаваць другую атамную станцыю ў Беларусі. Прычым ён кажа, што ў нас і так ёсць лішкі электраэнергіі. Логікі нібыта ніякай, але свая логіка ў гэтым ёсць, таму што, я думаю, Лукашенко зноў хоча пад гэты праект атрымаць вялікі крэдыт Расіі. То бок гэта вялікая распілоўка грошай, заўжды тыя ж бізнесоўцы нейкія набліжаныя могуць пажывіцца за гэты кошт. І важны чыннік у гэтым кантэксце, што Расія ж не патрабуе назад грошай. Яна ўвесь час пераафармляе гэтыя крэдыты, адкладвае, прабачце, на нейкую нявызначаную будучыню. І для Лукашенка гэта фактычна дармавыя грошы. Таму чаму б не адбудаваць, не забамбіць яшчэ адну атамную станцыю. Ну і калі браць сам гэты парад, глядзіце, вось што некаторыя ўжо каментатары адзначылі. І Лукашенко, і Пуцін, яны ж такія змагары за гістарычную праўду, асабліва праўду пра другую сусветную вайну. А што мы бачым вось на гэтым парадзе, што мы чуем у прамове старшыні Сі? Мы бачым імкненне цяперашняга кітайскага кіраўніцтва фактычна зрабіць сваю краіну, намаляваць такую карціну, што вось Кітай найперш перамог. Ну, Сі дадае яшчэ і Расія. Кітай і Расія – гэта галоўныя актары другой сусветнай вайны, якія разграмілі сілы зла. Хоць насамрэч, канешне, так, кітайцы ваявалі супраць Японіі, але гэта была такая лакальная, не вельмі маштабная вайна. Я не гісторык, але трошкі ведаю гэты кантэкст, і, па-першае,
гэта вайна пачалася ў 1937 годзе, а некаторыя лічаць, што нават у 1931, калі Манчжурыю японцы захапілі. І кітайцы цяпер на поўным сур'ёзе хочуць працягнуць канцэпцыю, што другая сусветная вайна пачалася вось менавіта тады, калі японцы на іх напалі. Ну і потым, калі сюжэт той вайны аналізаваць, то японцы там трымалі не вельмі вялікія сілы. Найперш у іх было змаганне галоўнае з амерыканцамі на гэтым ціхаакіянскім плацдарме. Вядома, што яны на Перл-Харбар напалі, разбамбілі, і тады амерыканцы раззлаваліся не на жарт. Кітайская армія была болей шматлікая, але вельмі слабая, там у іх амаль што танкаў не было, нейкая сярэднявечная артылерыя, і вывучка была не вельмі добрая. Гэта я не ад сябе кажу, я проста прачытаў некаторыя даследаванні навукоўцаў на гэтую тэму. Тое, што там японцы зверствовали, гэта праўда. Яны біялагічныя эксперыменты праводзілі там людзям, напрыклад, кітайцам. Яны за людзей іх не лічылі, адмарожвалі спецыяльна рукі, ногі, глядзелі, як чалавек у такіх нялюдскіх умовах колькі можа працягнуць, пакуль не памрэ. Ніводзін з гэтых эксперыментаў жывым не выходзіў. Таму сапраўды гэта былі зверствы. Ну, але казаць, што вось гэта пераважна партызанская барацьба кітайскіх узброеных сіл супраць японцаў, гэта была вырашальная бітва другой сусветнай вайны, ну гэта, мякка кажучы, перавелічэнне. І вось я вяртаюся да той тэзы, з якой я пачаў. Такія вялікія змагары за праўду пра тую вайну, Пуцін і Лукашенка, як мыла з'еўшы, маўчалі, будучы ў Кітаі, таму што заікнуцца, пайсці супраць старшыні Сі, гэта немагчыма, бо абодва яны ўжо сталі ягонымі васаламі. Расія ўжо ператварылася ў васала Кітая, ну а Лукашенко васал России, і ён хоча наўпрост мець дачыненні са сваім кітайскім сюзерэнам, каб трошки збалансаваць вось гэту залежнасць ад России. Вось такі тут вузел інтарэсаў пераплятаюцца і супярэчнасцяў таксама. Так што, хоць яны усміхаюцца, адзін аднаму паціскаюць рукі, насамрэч у кожнага свой інтарэс, і кожны хоча нешта выгадаць для сябе ў гэтым вось дзіўным альянсе. Зразумела, дзякуй. Я звярнула ўвагу яшчэ на одну такую падзею, не ведаю, наколькі яна будзе мець нейкія наступствы для беларусаў у Беларусі. Лукашенко сустрэўся з былым прэм'ерам Славакіі Робертам Фіцо. Вось. І паміж німі былі там нейкія таксама размовы, дыалогі, і Лукашенко зноў сказаў пра тое, што мы там павінны далей развіваць нашы адносіны паміж, атрымліваецца, Славакіяй і Беларусю. Так, што было? Быў накіраваны новы амбасадар, так напісалі ў пуле першага, наколькі я ведаю, так, і прэм'ер Славакіі таксама папрасіў неяк, ну, знайсці час, каб можна было таксама прыехаць у Беларусь, наколькі я разумею, для вось абмеркавання нейкіх варыянтаў супрацоўніцтва. Наколькі сёння магчыма нейкае супрацоўніцтва паміж Беларусю і Славакіяй, улічваючы санкцыі, улічваючы стаўленне і праз рэпрэсію Беларусі да Беларусі, праз тое, што Лукашенко суагрэсар у гэтай вайне з Украінай. Наколькі ўсё ж такі магчыма нейкае наладзіць нейкі контакт, ну, хоць бы са Славакіяй, дзе, як мы ведаем, час ад часу там гучаць нейкія такія прарасійскія наратывы. Вось ці магчыма такое? Давайте ўсё па палічках раскладзем. Па-першае, Лукашенко цяпер, канешне, галоўную стаўку робіць на дыялог з Вашынгтонам. Ён мяркуе, што вось ухапіў удачу за хвост, і цяпер трэба раскручваць гэтую сітуацыю, і, напэўна, у яго ёсць спадзеў, што Трамп з ягонай брутальнасцю, які ўжо Еўропу не аднойчы, так бы мовіць, фейсам аб тэйбл рабіў, і што ён, калі здыме свае санкцыі, то потым неяк выкруціць рукі Еўропе. Ну, але, тым не меней,
Усё ж такі Еўропа значна бліжэй, і у лепшыя часы гандаль з ёй быў даволі вялікі, ледзь не траціна беларускага экспарту ішла ў Еўропу. Таму і наўпроставыя нейкія сувязі са сталіцамі старога света, канешне, Лукашенко, ягоныя дыпламаты хочуць завязаць ці умацаваць і шукаюць слабыя звёны. Вось Венгрыя, з ёй даволі актыўныя кантакты, двойчы, калі не памыляюся, міністр замежных справаў Сіярта у Мінск прылятаў, ну і Віктор Орбан, кіраўнік, лідар дзяржаўнай Венгрыі, таксама прыхільна ставіцца і да Расіі, і да яе сатэліта Беларусі. А цяпер падобныя сілы прыйшлі да ўлады ў Славакіі, і Роберт Фіца таксама вось той, так бы мовіць, кліент, той партнёр, з якім Лукашенко бачыць перспектыву развіцця супрацы. Ну, з аднаго боку, Славакія не самая там уплывовая краіна ў еўразвязе, але ж там загваздка ў тым, што большасць рашэнняў прымаюцца кансэнсусам. І той самы Орбан неаднойчы паказваў, што ён можа застопарыць увесь працэс, сказаць, што я не буду там далучацца да гэтага пакета санкцый, пакуль мне не дасцё тое і тое. Таму і Орбан і Фіц, яны не столькі прарасейскія, сколькі змагаюцца за свае нацыянальныя інтарэсы, такім вось, мякка кажучы, не вельмі карэктным чынам. Ну, але тым не меней, гэта тыя вось персанажы, з якімі і Мінск спадзяецца неяк наладзіць сувязі. Калі Фіца і Орбан удваіх там будуць тармазіць, тарпедаваць нейкія санкцыйныя пакеты, то гэта ж, канешне, на руку Лукашэнку. Яшчэ, наколькі ведаю, зноў у яго надзея з'ездзіць у Ватыкан, там адпаведна працуе беларуская дыпламатыя. Чаму ў Ватыкан? Таму што, ну, з аднаго боку гэта Еўропа, а з другой стороны гэта не краіна еўразвязу, ну і ўвогуле пантыфік, ён жа усялякіх грэшнікаў прымае, у яго такая канцэпцыя. Таму Лукашенко ўжо двойчы туды лётаў з рознымі пантыфікамі, сустракаўся, Колю з букваром туды вазіў, і я думаю, што ён не выключае яшчэ аднаго такога шансу. Ну, і калі завяршаць развагі на гэтую тэму, то, канешне, тут многае будзе залежыць ад паводзінаў штатаў, ад таго, як пойдзе далей вось гэта ўзаемадзеянне паміж Мінскам і Вашынгтонам, і ад сюжэта вайны ва ўкраіне. Бо, канешне, калі нейкае там адбудзецца ўсё ж замірэнне і пачнуць здымаць санкцыі з Расіі, то лагічна іх здымаць і з Беларусі, таму што хоць і саўдзельнік, як вы згадалі, Лукашенко, ну але ж ўсё ж такі ў крыві не ў такой ступені беларускі рэжым заплямлены, як рэжым Пуціна. Угу. Зразумела. Так, нейкая тэхнічная праблема. Вас чуваць? Спадар Александр? Я вас чую. Так, я вас чую, а вы мяне? Окей, чую. Добра. Калі мы ўжо закранули Ватыкан, у мяне пытанне тады. 18 кастрычніка Беларусь павінен з візітам прыехаць у Беларусь кардынал Клаўдыя Гуджэроці, якога мы ведаем як чалавека, які там спрыяў таксама пры мінулым вызваленні нашага нобелеўскага лаўрэата Алеся Беляцкага, так і Мікалай Статкевіч тады таксама выйшлі на волю пасля яго візіту. Я думаю, што гэта быў адзін з тых людзей, якія паўплывалі трошкі на гэтую сітуацыю, а можа і не трошкі. І так 18 кастрычніка ён зноў прыедзе ў Беларусь. Як вы лічыце, ці можа быць нейкія такія пазітыўныя таксама наступствы гэтага візіту, ці магчыма гэта нейкія знак, сігнал нам, што хутка на волю выйдуць новыя палітвязні? Па-першае, хачу адзначыць, што сярод палітзняволеных ёсць і святары, таму, я думаю, у гэтым плане натуральны інтарэс Ватыкана. Ну і ўвогуле для гэтай інстытуцыі, для гэтай вось своеасаблівай такой дзяржавы з рэлігійным акцэнтам характэрны гуманістычны, скажем так, падыход да гэтай праблемы. Адрозна ад Бруселя, Ватыкан не будзе папракаць Лукашэнку, што у вас там няма дэмакратыі, у вас няма выбараў, там будуць казаць, што у імя там хрысціянскага даравання давайце, ну гэта я ад сябе кажу, але прыблізна ў такой стылістыцы, што мы ж хрысціяне, мы павінны шкадаваць нават там
калі чалавек памыліўся, не трэба яго пекліць за кратамі. Я думаю, што вось у такой мяккай стылістыцы Гуаджаротці можа весці гаворку з Лукашэнкам ці з некім з ягонага атачэння, і гэта, канешне, можа паспрыяць вызваленню палітвязняў. І мы ведаем, што падчас ранейшых такіх вось цыклаў у адносінах паміж Лукашэнкам і Западам Ватыкан граў немалую ролю менавіта ў гэтым вось гуманітарным пытанні. Зразумела, дзякую. Яшчэ одно пытанне, на якое мы сёння не паразважалі, не паразмаўлялі з вами, гэта давайте яшчэ раз звернемся да вучэнняў захад 2025, што ўжо вядома на сёння і якія рызыкі ёсць. Вялікіх рызыкаў няма. Я вось якраз перад эфірам чытаў меркаванне украінскага эксперта Каваленкі, які кажа, што 2000 расійскіх вайскоўцаў гэта не тая сіла, каб праламаць украінскую абарону на паўночнай для Украіны мяжы. Там ужо наматалі на вуз урокі 2022 года, калі Пуцін пайшоў з Беларусі, спрабуючы гэты бліцкрыг ажыццявіць, за 3 дні ўзяць Кіеў. Ну, там атрымаўся вялікі аблом, але гэта, канешне, быў тады вельмі такі шакуючы адчувальны удар, бо якраз жа ад беларускай мяжы да Кіева найбліжэйшая, там 150 ці 170 кіламетраў найбліжэйшая дыстанцыя. Таму зразумела, што гэта важны плацдарм, але тут комплекс спрацаваў чыннікаў, тое, што Лукашенко вось спрабуе гэты дыялог з Захадам неяк наладзіць. Я думаю, што Лукашенко Пуціна якраз і угаварыў, давай мы там зменшым маштаб і перанясем унутр краіны, збольшага гэта на барысаўскім палігоне, калі казаць пра вучэнні Захад менавіта. Паралельна яшчэ ідуць манеўры АДКБ, яны збольшага таксама ў глыбіні краіны на віцебскім палігоне Ласвіда, побач з Віцебскам. Так што і гэта далёка ад межаў Украіны і межаў Еўразвязу, ну а самае галоўнае, на беларускай тэрыторыі толькі 8 000, гэта ўжо звесткі літоўскай выведкі, 8 000 вайскоўцаў удзельнічае ў манеўрах Захад 2025, з іх расійскіх 2000. Вось адкуль гэта лічба ў каментары украінскага аналітыка. Ну, натуральна, гэта не тая сіла, каб ці на Украіну ісці, ці гэты прабіваць сувалкаўскі калідор. Ну, пра гэтыя рызыкі мы паразмаўлялі. Вельмі каротка на пытанні адкажам нашых гледачоў і слухачоў. Дзякую, дарэчы, што вы такія актыўныя, што каментуеце наш эфір, стрым. Падпісвайцеся на наш ютуб-каналы, калі для вас гэта бяспечна. Я проста заклікаю і прашу, гэта вялікая для нас падтрымка, і на тэлеграм канал спадара Александра Класкоўскага. Так, пытанне, я думаю, што гэтае пытанне ў кантэксце таго, што Лукашенко хацеў пабудаваць і хоча марыць пабудаваць такі Кітай у Беларусі. Ну, я думаю, што гэта хутчэй за ўсё прыгожыя словы, каб трошкі не ведаю, там больш шчыльным зрабіць кантакт паміж кітайскімі ўладамі, магчыма, калі раптам яны там пачуюць тое, што ён казаў пра іх там палітыку, без рэвалюцыі, без там чагосьці яшчэ. Памятаю пытанне ад паначкі. Так, вось. У Кітаі, вось калі так раптам адбудзецца, калі сур'ёзна разглядаць мэты мары Лукашэнкі, у Кітаі за карупцыю казняць абаскаў ды цяцерын інакш не могуць. Як быць? Ну, і ў Кітаі не могуць знішчыць усё адно карупцыю з такімі нават жорсткімі метадамі. І ў Беларусі з аднаго боку Лукашенко змагаецца, ну, не расстрэльвае, але саджае. Хоць, дарэчы, паказальна, што Лукашенко не хоча адмяняць смяротнае пакаранне. І яму, відаць, гэта дае нейкую асалоду, тое, што ён вырашае пытанні жыцця і смерці людзей у літаральным сэнсе слова. Так што гэта вечная песня, барацьба з карупцыяй. Ну і, калі не памыляюся, гэта ў свой час іспанскі дыктатар Франка сказаў, што сябрам усё, ворагам закон. Так што і так званыя праваахоўныя органы, яны ведаюць, каго чапаць, а каго не чапаць у гэтым плане. Я Беларусь маю на ўвазе, беларускія парадкі. Дзякуй. Гаррі Дэвідсон піша, пытанне да эксперта. Аслабленне Расіі не прадбачыцца?
У гістарычным плане, канешне, вось тое, куды вядзе Расію Пуцін, гэта шлях да прорвы, это самазабойчы шлях. Але разам з тым трэба сказаць, што запас трываласці ў гэтай сістэме даволі вялікі. Толькі цяпер мы пачынаем разумець, што задоўга Пуцін пачаў рыхтаваць краіну да вайны. І в эканамічным плане, вось яны ўжо там 10 ці колькі гадоў таму, нават болей, напэўна, пачалі ствараць фонд народнага дабрабыту, так званы. Цяпер яго з'ядаюць актыўна, і вось за кошт гэтага рэсурсу ва ўмовах санкцый расійская эканоміка трымаецца і перайшла на вайсковы лад і дастаткова добра забяспечвае вось гэта войска, гэту армію ўварвання. Так што, бачыце, і падушку бяспекі в эканамічным, у фінансавым плане Расія задоўга зрабіла. Ну і потым, вось у свой час так многія лагодна ставіліся, і нават беларусы гэта глядзелі гэтыя старыя песні о главном, гэта ностальгія па Савецкім Саюзе, нібыта на побытавым узроўні, але гэта была рэанімацыя імперскай свядомасці. Потым прапаганда пуцінская пачала ўкладваць у галаву, што мы былі вялікай краінай, а потым нас прынізілі гэтыя амерыканцы, абклалі з усіх старон, хочуць нас зусім задушыць, і карацей пачалі прапаведавацца вось гэтыя ідэі імперскага рэваншу, што і прывяло ў выніку да гэтага вось уварвання ва Украіну. На пачатку, на першым этапе былі спадзевы і ў тых самых беларускіх дэмакратычных сіл, што цяпер вось будуць уведзены такія тэрмаядерныя санкцыі, якія хутка падкосяць і Расію, і Беларусь, абодва гэтыя рэжымы. Ну, але вось ужо колькі часу прайшло, пакуль што гэтага не адбываецца. Па-першае, накопленыя рэсурсы, як я ўжо сказаў, тут дапамагаюць Маскве, а Масква падтрымлівае Лукашэнку ў сваю чаргу. А па-другое, гэтыя санкцыі, яны дзіравыя, таму што, цяпер глобалізацыя дасягнула такіх маштабаў, што калі Еўропа там ставіць нейкі бар'ер, то ўсё адно Расія, напрыклад, мае ценявы флот танкераў і нафту у Індыю сваю пастаўляе. Беларусь, літоўцы забаранілі праз Клайпеду экспартаваць калій. Дык цяпер, канешне, гэта даражэй. Лукашенко сам прызнае, што лагістыка з'ядае частку прыбытку, але гоняць праз Расію ў Кітай. Кітай вось у гэтым плане з аднаго боку дапамагае Беларусі, з другога боку збівае цану, каб і самому мець добры навар. Таму, вось бачыце, і сам гэты саміт у Пекіне, гэты ШАС+, так званы, ўсё ж такі ён сабраў лідараў краіны, якія палову насельніцтва зямлі прадстаўляюць. І па эканамічнай моцы гэта траціна сусветнага валавога ўнутранага прадукту. І мы бачым, што вось фармуецца пад эгідай Кітая гэты такі, умоўна кажучы, другі полюс сілы, ці нават у пэўнай ступені антыамерыканскі, антызаходні альянс. І гэтыя краіны, яны так ці іначай дапамагаюць. І нават постсавецкія краіны. Вось нядаўна быў выпадак, калі Польшча там наехала, польскія ўлады, на тых, хто імпартуе нібыта казахстанскую фанеру ў дзікіх колькасцях. А адкуль фанера ў Казахстане? Там стэпы, там лясоў амаль што няма. І высветлілася, што это фактычна беларуская фанера, толькі там цэтлікі пераклейваюць і ідзе. Так што, бачыце, шмат шляхоў, і ў гэтым плане дыктатарскія рэжымы вельмі вынаходлівыя. Іран колькі гадоў пад санкцыямі, а ўсё адно дыхае і не збіраецца становіцца на калені. Таму вось я хочу падкрэсліць, што запас трываласці даволі вялікі пакуль што ў Расіі, але мы бачым яе аслабленне ўжо ў тым, што, як я ўжо сказаў, Пуцін фактычна ўжо стаў васалам Сі Цзіньпіна, што фактычна Расія, яна ж мусіць таксама свой газ, сваю нафту прадаваць Кітаю за бясцэнак. І Кітай спакойна сваю прасоўвае экспансію ў Расію, падгінае яе пад свае інтарэсы. Таму у перспектыве, канешне, гэта шлях да дэградацыі і да загнівання гэтай імперыі, якая ўсё ніяк не можа сканаць. Плюс я б яшчэ дадаў тут тэхналагічнае адставанне.
так ці іначай. Вось нездарма ж Лукашенко клапоціцца пра свой Боінг і пра гэтыя запчасткі таксама, вось калі ён кажа пра дачыненні з амерыканцамі, ён і гэтую тэму уздымае. Гэта ж тычыцца і Расіі, не толькі там авіяцыйнай галіны. Тая ж здабыча нафты, наколькі я ведаю, я не вялікі спецыяліст, але там нейкія буравыя установкі, іх немагчыма ствараць без заходніх тэхналогій ці нейкіх заходніх кампанентаў. Так што нават як вялікая бензакалонка, Расія, чым далей, тым ёй у гэтым статусе цяжэй будзе функцыянаваць. Таму ў гістарычнай перспектыве асуджаны, я думаю, рэжым Пуціна, а разам з ім і рэжым Лукашэнкі. Ну, але колькі гэта зойме часу, тут не трэба займацца шапказакідальніцтвам, таму што вось гэта цяперашняя калізія, гэта сітуацыя, калі Пуцін нахабна прасоўвае свае інтарэсы, ажыццяўляе агрэсію ў Еўропе, і Захад нічога не можа толкам зрабіць. Ён паказвае, што вось нахабныя такія аўтарытарныя рэжымы, якія дзейнічаюць вось як якія-небудзь там гопнікі, хуліганы ў падваротні, яны маюць свае перавагі, яны могуць канцэнтраваць рэсурсы. На Захадзе, дзе дэмакратыя, там парламент будзе гадамі дыскутаваць, ці трэба там грошы на абарону, ці можа на нейкія сацыяльныя праграмы. Пуцін і Лукашенко ні ў кога пытацца не будуць. Так што гэта цэлая эпоха супрацьстаяння, якая невядома, калі закончыцца, і гэта вялікае выпрабаванне для ўсіх нас, і тут толькі трэба запасціся цярпеннем і быць самім сабой. Як кажуць, рабі, што належыць, і хай будзе, што будзе. Нахабнасць, крывапрагнасць і беспрынцыпнасць тое, што сёння трымае пуцінскую Расію. Я прапаную задумацца, а што трымае нас, беларусаў, і узгадаць, якімі мы былі кансалідаванымі хаця б у 20-м годзе, як мы пабачылі адно аднаго, як трымаліся разам, як дапамагалі і працягваем дапамагаць адзін аднаму усе гэтыя гады. Дзякуй, спадар Александр, за змястоўную і адкрытую размову. Спадзяемся, што наш эфір, ён быў карысным і дапамог слухачам лепш зразумець складаныя працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі і вакол яе. Я нагадваю, што ў нас сёння ў гасцях быў палітычны аналітык агенства, інфармацыйнага агенства «Позірк», спадар Александр Класкоўскі. Для вас працавала Марыя Вайтовіч. Заставайцеся на Еўрарадыё.